усім! Прывітанне! І у мяне пытанне. Як вы праводзіце канікулы? Ці многа на вуліцы гуляеце? А мне цікава, ці много книжак вы прочитали? Ой, Лесик, табе б толькі кніжкі чытаць, а адпачываць калі? Летнія канікулы раз і праляцяць. Касю не слухайте, с книгой самый лепший адпачынак. Уявите, что вы удзельники якой-нибудь фантастычнай гісторыі и подорожничаете по свете на якім-небудзь незвычайным кораблі. А потым ляціце до самой далёкай планеты. Прывітанне. А можа, вы любите детективы? Тады разом с героями будете разблытваць якую-небудзь тайну минулого. Лесик, ты со своими книжками зусім нічога не бачиш і не чуєш. Ой, пробачьте, и правда про книжки я могу говорить без конца. Настя, прывітанне. Салют, Лесик. Лесик, а ты заўважыў, які прыгожы у Насці капялюш? Вот цудоўны. У такім капялюшыку можна чытаць кніжку нават пад спякотным сонейкам. И правда, так можно. Настя, не слухай ты гэтага Лесика. Ён со сваімі кніжкамі, як самай раніцы прычапіўся, так прычэплены і сядзіць. Не, про книжки Лесик правильно говорит. Каникулы – самый лепший час для аматараў чытання. Насточка, толькі не гавары, калі ласка, што ты зараз за кніжкі сядзеш. А что? Я с задовольнением. А у меня якраз ёсць новенькие. Учора з бібліятэкі прынёс. Хочаш, дам пачытаць? Можно. Я зараз. Куды пайшоў? Ён за книжками. Вяртайся, Лесик. Да што яшчэ? Атрымліваецца, вы кніжкі зараз збіраецеся чытаць, а мне адной добраранак весці. Атрымліваецца, што так. А так быць не можа. Нам трэба гледачам цудоўны настрой ствараць, весяліць іх, карысныя парады даваць. І гэта ўсё павінна рабіць адна маленькая Касечка. Ну что ты, Кася, одну мы тебе не покинем. Дапаможам, а кніжкі трошки пазней пачытаем. Так мы і раней чытакі. А цяпер паказвайце мне і гледачам добраранка вясёлы мультфільм. Вось. О, цяпер дзве дзяўчынкі ў капелюшах. І мы з Насцей зараз жа пабяжым у іх на прагулку. Такую прыгажосць трэба ўсім паказаць. Кася, а может на улицу поедем трошки поздней? Бо зараз же добраранак. Тады пойдзем праз хвіліну, згода? А я вас нікуды не адпускаю. Будем весці праграму разам. Здаецца, пра гэта і дамаўляліся. Дамаўляліся, але тады ў мяне не было такога капелюша. І што з таго? А тое, што ў ім я магу колькі заўгодна скакаць пад сонейкам і не баяцца, што мне ў галаву напячэ. И я так само. А вы ведаеце, як такія модніцы, як вы, раней ад сонейка хаваліся? Напэўна, у такі сонечны дзень яны зусім з дому не выходзілі. Ці выходзілі з вялікім веерам, і мы тварак прыкрывалі, і прахалоду сабе рабілі. Прыкладна вось так. Лесик, мы правильно на твоё пытанне адказалі? Ваши адказы я залічваю. Але я меў на ўвазе парасон. Які такі парасон? Тыя, што на беразе мора ці ракі стаяць, пад якімі можна ляжаць і загараць? Толькі якая ж гэта будзе прагулка? Правильно! Гэта ляжалка нейкая атрымліваецца. Не, я пра тыя парасоны, якія мы бярэм з сабой, калі на небе хмары збіраюцца. Ну ты, Лесик, даў. Под такім парасонам ад дажджу хаваюцца. А ты ж пра сонейка гаварыў. Лесик, ты нас зусім заблытаў. Гэта нейкі грыбны дожджик атрымліваецца. Гэта як? Грыбны дожджик – гэта калі адначасовы дождж ідзе і сонейка свеціць. А чаму яго грыбным назвалі? Напэўна таму, што пасля яго добры грыбы растуць. А я хацеў вам расказаць, што спачатку парасонамі карысталіся якраз для таго, каб ад сонейка схавацца. Ой, а я ўспомніла, што раней тыя парасоны упрыгожвалі каштоўнымі камянямі і золатам. А вы адкуль пра гэта ведаеце? У кніжках прачыталі. Так, мне хутенька неабходны такі парасон. Навошта? Ён быў не вельмі зручны. У даўніну спецыяльныя дапамагатыя такія парасоны для модніц насілі. Вось вы якраз мне і дапаможаце. Зараз мы не можам. Гэта яшчэ чаму? Таму што мы зараз мультфільм глядзець будзем. Глядзіце,
я ўсяго знайшла. Якія прыгожыя. І ты збіраешся ўсё гэта начапіць на парасон? Ну вы ж самі казалі, што так старадаўнія модніцы хадзілі. А ты уяви, что прогульваешься под парасоном, які пацерками, то и завушницами упрыгожаны. Я буду павольна хадзіць туды, сюды, туды. И на твой парасон пачнуць сороки злятаться. Ой, такія вялікія птушкі. Яны самые. А гэта яшчэ чаму? Таму што сарокі вельмі любяць усё бліскучае. І вы лічыце, што яны бліскучкі з майго парасона у свае гнёзды панясуць? Вядома. Можа, и весь парасон с тобой разом. Кася, мы пожартовали. Никто тебя никуда не понесе. Але смеяться сороки будут. Правда? Халі настрой цудоўны, чаму і не посмяяться? І нават птушкам? Им так само можно. Ой, я зусім не хочу, каб з мяне смяяліся. Кася, лепш будзе, калі ты надзенеш адны пацеркі. Тыя, што больш да сукенкі падыходзяць. Тады ніхто смяяцца не будзе? Не, толькі захапляцца. Тады ты, Настя, выберы сабе пацеркі. Дзякую. Сёння мы будзем самымі прыгожымі дзяўчынкамі добраранка. А пакуль вы пацерки с заколками перебираете, мы с глядачами мультфильм поглядим. Гляди, гляди. Лісік, як на табе? Вельмі прыгожыя. А вы ведаеце, з чаго рабілі першыя пацеркі? Падкажы, з чаго? З ракавінак, што знаходзіліся на беразе мора. А праз много-много гадоў пачалі рабіць і шкляныя пацеркі. Аднак насіць іх дазвалялася толькі сапраўдным царыцам. Настя, а мы з табой сёння таксама сапраўдныя царыцы. Я ведаю, што пацеркі ці каралі, як іх называюць, ёсць і ў беларускім народным касцюме. А у мяне ідэя. Якая? Зараз канікулы? Канікулы. Вольны час ёсць? Ёсць. А чаму не змайстраваць самім прыгожыя пацеркі? З ракавінак? А можна з іх, а можна трошкі пафантазіраваць і скласці пацеркі, напрыклад, з каляровых гузікаў, ці яшчэ з чаго, з кветак, напрыклад. Вось. Добрая ідэя. А хто захоча, можа адправіць ліст з аповедам пра свае летнія пацеркі. Сябры, можете малюнак ці нават фото даслаць. Адрес памятаеце? 220-114, город Минск, улица Макаенко, 9. Программа «Добраранок». Ці можете скарыстацца электроннай поштай добраранок.tv@gmail.com. А зараз самы час пажадаць усім добрага настрою на ўвесь дзень. И не забудьтеся, что мы сустракаемся завтра зранку. У нашым добраранку!